Ці даехалі вы да дамбы на нашай рэчцы? Ці гатовы даведацца больш пра нашу гісторыю? Напрыканцы 19 стагоддзя ў гарадзішчы жылі каля 3000 чалавек, нават больш, чым сёння, і кожнаму жыхару кожны дзень патрэбны быў хлеб. Старому і малому, габрэю і мусульманіну, хрысціяніну ды атэісту. І калі вы знойдзеце пад старой раскідзістай ліпай амаль незаўважны квадрат падмурку, то станеце якраз на тым месцы, дзе пару стагоддзяў таму пачалі малоць збожжа для ўсяго мястэчка. Менавіта тут стаяў вадзяны млын. Дзеля яго была пабудавана дамба і невялічкае вадасховішча. У самым нізе будынка стаяла воднае кола, вышэй каменныя жернавы, а на самым версе свіран і нават пакой млынара. Толькі самыя багатыя жыхары гарадзішча мелі магчымасць есці сапраўдны белы хлеб. Астатнім жа прыходзілася рабіць муку з мякінай, лузгой і нават саломай. Млын працаваў для ўсіх, але Першую сусветную вайну не перажыў. Быў разбураны падчас скробава-гарадзішчанскай ці баранавіцкай наступальнай аперацыі, як і шмат іншых мясцовых унікальных будынкаў. Але рэчка, што рухала старажытны млын, так і бяжыць. Завецца яна Сэрвач, дзе сэр паходзіць ад старажытнага кораня са значэннем рака, а вач – гэта балтыйскае вачы, што азначае вада. Даўжыня яе складае крыху больш за 60 кіламетраў і ўпадае Сэрвач у Неман, які цячэ аж да Балтыйскага мора. Таму вада, якую вы зараз бачыце ў маленькім вадаспадзе ці на камянях, будзе праз тыдзень-другі ўжо ў Балтыйскім моры. Скажам ёй да пабачэння. І адправімся на наш наступны прыпынак, таксама на беразе Сэрвачы і таксама з цікавай гісторыяй пра гэты ласкавы куток.